В гомельской области за першую і другую змены летняй кампаій прайшлі здараўленні ў лагерах больш за 30 тысяч дзяцей. Да таго ж пры садзейнічанні камітэта по працы занятасці і социальной обороне бл выканкама ствараліся рабочыя месцы для дзяцей па розных відах дзейнастей, заплатай працы. Гэта і пашыў сцэнічных касцюмаў пасценай бялізны і добраўпарадкаванне прышкольнай тэрыторыі, рамонт школьнай рамон мэблі і іншыя віды работ. У такіх лагерах падлеткі змаглі зарабіць ад 20 до 280 рублёў удакладнілі спецыялісты. У рэгіёне рэалізуюць міжведамасную праграму лета на карысць, асаблівасць у тым, што ў бягучую аздраўленчую кампанію, больш мерапрыемстваў грамадзянска-патрыятычнага, ваенна-патрыятычнага, гісторыка-краязнаўчага напрамка, таксама прысвечаных году гістарычнай памяці.